А ці можна тыдзень харчавацца ў Вільні на 100 беларускіх рублёў? Бо відавочна, што на 100 еўра гэта не цікава. З вами Вітландскі бровар, і гэты тыдзень я буду зноў выжываць у Вільні. Умовы такія. Я іду ў краму, і по курсу на сённяшні дзень беларускага рубля, это атрымліваецца 27 еўра 28 еўрацэнтаў, набываю ежу і гатую з яе увесь тыдзень і паказваю вам, якія ў мяне атрымліваюцца сняданкі, абеды і вячэры. Але ж улічваючы, што па будніх днях абедаю я на працы. А таксама расходнікі такія як соль, перац, алей і гэтак далей, што мы не набываем кожны тыдзень, я буду выкарыстоўваць тыя, што ў мяне былі ўжо назапашаны. Итак, зараз я адпраўлюся ў краму і паглядзім, якую карзіну мне атрымаецца сабраць на 27 еўра 28 цэнтаў. Пагнали! Упс, няма тележек. Ну, вось такі у мяне па выніку атрымаўся кошык. Не зусім зразумела, чаму атрымалася на еўра прыкладна больш, таму што я ўсё лічыў па калькулятары. Ну, недзе ці то памыліўся, ці то што. Дома зазірнуў у чэк. Будзем разбіраць гэта ўсё. Ну вось, можна падвесці вынік, што ў мяне атрымалася набыць на аналаг 100 беларускіх рублёў у краме ў Вільні. Так, па-першае, я высветліў, дзе ў мяне перабор у гэты еўра. Мне падлічылі не зусім правільна мяса па крыху вышэйшаму кошту, не той, на які я разлічваў на цэнніку. Таму выйшла на гэты еўрык болей, і можна было взяць кавалачак мяса крыху менш. Тады роўна бы ўпісаліся. Ну, думаю, што гэта мне прабачыце ўжо. Вось. Итак, што я накупіў тут? Гарбата ліставая і ў пакетиках, вельмі танная. Так, хлеб чорны, палова. Кроп, это дадаваць усялякія супчыкі, салатики. Кетчуп. Памідоры, 4 штукі атрымалася. Буракі, вось такія вараныя, гатовыя. Можна было, конечно, набыць буракоў і самому адварыць, але не стаў замарачвацца. Цыбуля, 3 галоўкі. Яблыкі, 4 штукі. Бананы, 3 штукі. 2 пачака кефіру. Один я буду просто піць, а другі, я думаю, пойдзе на халаднік. Так, больш за кілаграм мяса.
килограмм 112 грамм. Вось это якраз 100 граммов залишнее нам. Сколько тут? 5 огурков, 800 граммов гречки, 2 куриные грудки на бульоны. Для супчика и просто бульончику можно похлебать. Чесник, 2 головки, недзе 2,5, подаецца, кілаграми бульбы, вось мелкой такой, но нічога, смачна яе будзе долькамі смажыць. Сметана 30%, 2 пачакі макаронаў, таких самых простеньких, 650 граммов сосисок. Я их ел, яны вельмі смачныя і вельмі танныя. Вось, каб не замарачвацца з гатоўкай баршчу, вырашыў набыць банку, тому что слоик такі, тому что все одно, калі б я набываў усе патрэбныя інгрэдыенты, гэта патрэбна было бы, ну, нашмат больш грошаў. Яны, конечно, пошли бы потым, ну, я бы не уписался. Окей. И десяток яек. Хоть у шалці борща хотя бы, у драники можно, и просто так яешню посмажить. Ну, карацей, ёсць, что есть. Таму заўтра з раніцы пачынаю гатаваць з гэтых прадуктаў. Ну что, пачынаем эксперимент. День першы. Гатую сабе незамыславаты такі сняданак. Вось. Сосиска и яешня с 2 яек. Неяк так. На обед буду гатаваць нешта больш цікавае і складанае. Ну вось ён такі сняданак у мяне. Яешанка, кетчупа крыху і гарбата. Ну, працягваем. Дзень першы, обед. Вось, я зрабіў цэлы рондаль халадніку, задварыў 3 яйкі, будзем яго есці некалькі разоў. Насмажыў таксама бульбачкі і запёк свініну з яблыкамі і сырам. Вось так. І нават заданне крыху ускладнілася, таму што з'явіўся яшчэ адзін едок. Здарова, едок. Не з'явіўся, а быў. Быў. І вось ён, наш обед. Выглядае даволі смачна. О, задаволенае дзіця есть. Вось такая нескладаная вячэра з таго, што засталося пасля обеду. На гэтым першы дзень скончыўся. Добрай раніцы. Дзень другі, панядзелак. Сёння вельмі моцная сонейка свеціць у окны. О, як усё засвечвае. Я спяшаюся на працу, і таму такой невялічкі сняданак падрыхтаваў сабе. Зноў шалці баршчай, ён жа халаднік з яйкам, і пару лустачак хлеба, нацёртага часныком. Дзень другі, панядзелак, і вось такая мне будзе вячэра. Макарошкі з сырам, мяса, якое я запекал учора, і салата. Такая, я думаю, яшчэ застанецца на сняданак. Ну і гарбатка. Добрай раніцы. Аўторак. Нечакана ўзгадаў, што мне трэба здаваць сёння аналізы. Таму з раніцы я без сняданка. Але вазьму з сабой сабоечку такую. Банан і макарошкаў. Паем на працы, паснедаю. Ось, пабежаў. Аўторак, вячэра. Зноў халаднічок, рэшткі мяса запечанага і салата. Вось так файна выглядае. Добрай раніцы. Ну вось і прайшла ўжо палова чэлленджу, ці можна выжыць у Вільні на 100 рублёў. І пакуль скажу, што прыпасаў хапае больш чым. Вось. І сёння ў мяне будзе вось такі сняданак. Грэчка, сасіскі, крыху адваранага бурака і зусім ужо рэшткі салаты, якая засталася з пазаўчора. Але у лядоўні добра захоўваецца.
А вось такая у мяне ў сярэду вячэра. Халаднік, канешне, уже крыху стаміў, прыеўся. Трэба было варыць палову такой порцыі. Ну, але як ёсць, это ўжо апошні. Плюс грэчка, нейкі буцер з сырам і памідорка. 5-й дзень, раніца чацвярга. Вось такі нескладаны сняданак. Рэшткі грэчкі з яйкам пасмажаныя, крыху агурка, памідорка і яблык. Чацвер вечар, і сёння у мяне госць, таму вячэра будзе на дваіх і выглядае так. Вось салата з памідорак, агуркоў, цыбулі, адбіўная свінінка і смажаная бульбачка. Вось. Госця прынесла смачнай гарбаты, так што сёння будзем піць гарбату не з пакетикаў. Пятніца. Спяшаюся на працу, таму такі хуткі сняданак. Боршч, мяска, агурок і кефірас. Пятнічная вячэра. Макароны з сырам, сасіскі, бурак і гарбата. Ну вось, надышоў апошні дзень чэлленджу. Выжываем на 100 рублёў. І з раніцы вось такі сняданак. Макарошкі, мяска, салата, крыху яблыка і кефір. І ўсяго мне пакуль хапае. А заўтра ўжо буду падводзіць вынікі. Ну што, мне падаецца, што зараз застаўся ў мяне адзін прыём ежы, абед суботні, таму што, хутчэй за ўсё, вячэраць я буду не дома, так як зараз пойду на піўны фэст. Вось, але ж, вось на абед я гатую дранічкі з мяскам, будзе яшчэ салата, якая не скончылася. Вось. І рэштаў, што ў мяне застануцца, макароны яшчэ ўчарашнія ёсць, якія можна дагрэць, салата яшчэ, і дранікі застануцца. Усяго гэтага відавочна хопіць на вячэру. Таму ўжо заўтра, у нядзелю, я падвяду вынікі і паглядзім, што ў мяне засталося і як гэта харчавацца ў Вільні на 100 беларускіх рублёў. Ну вось, што атрымалася. Я яшчэ зусім забыўся на боршч, якога яшчэ паўрондалі. Вось, і зараз прыгатаваў нам ежу на дваіх. Вось, прывітанкі. Смачна есці. Ну што, всім смачна есці, хто есці, хто не есці. Глядзіце разбор далей. Ну вось і мінуў тыдзень, і можна падвесці вынікі чэлленджу. Я зрабіў невялічкую рэвізію і падлічыў, што ў мяне засталося пасля гэтага тыдню. І ведаеце, гэта не так уж і мала. Зараз я вам пералічу. І так, з гарбаты у мяне застаўся цэлы пачак ліставой. Я яго нават не пачаў. Грэчкі 2/3 пачака. Макароны цэлы пачак застаўся. Кетчуп недзе палова. Сасіскі 9 адзінак. Яшчэ есці ды есці. Грудка курыная адзіная засталася, можна яшчэ бульёнчык зварыць. Свініна амаль уся сышла. Засталося 2 маленькіх пасмажаных кавалачкі, я іх з'ем потым. Часнык 1,5 галоўкі засталося. Бульба недзе з паўкіло, большую частку з'елі. Яйкі 2 штукі. Агуркі сышлі. Яблыкі адное. Адная цыбулька засталася і 1 банан. Так, ну сыру недзе, грамаў 50-60. Кефір скончыўся. Смятана недзе 1/3 слоіку засталася. Боршч амаль даелі, які быў таксама ў слоіку. Засталася яшчэ 1 порцыя. Бурак 1. Кроп сышоў. І недзе палова пачака хлебу, таму што я яго, мала проста ем.
І гледзячы по гэтаму спісу, тут яшчэ на паўтыдні ежы. Так што вывод мой такі. На 100 рублёў у Вільні можна нармалёва харчавацца тыдзень, а калі раскідаць гэта, напрыклад, 400 рублёў якіх на месяц, то можна больш разнастайна харчавацца, напрыклад, набыць яшчэ розных круп, там рыс, гарох, яшчэ штосьці, рознага мяса, ну, па патрэбах набываць. Можа нават больш нейкай зеляніны, гародніны, ды садавіны атрымаецца набыць. Па шчырасці кажучы, вось чаго не хапала, гэта нейкіх прысмакаў, нейкіх там пячэнькаў, там той жа садавіны малавата было. Уже не хочацца гэтых яблыкаў, бананаў пасля зімы. Вось, а новае яшчэ не паспела, зараз не сезон, так што, ну, такое. Думаю, сезон будзе лягчэй. Ну і вось, і улічваючы, што я яшчэ прыгашчаў сваіх гасцёў крыху, там сын недзе харчаваўся са мною некалькі разоў. Так, можна жыць. Ну што ж, на гэтым да новых сустрэч. Пакуль.